Журботна маці пад крыжом стаяла, слёзы пралівала, горка прамаўляла: «Ой, сыне, сыне, за якія віны терпіш вельмі цяжка гэтую хвіліну на крыжы? Як ты быў маленькі, я цябе туліла ад усяго злога, цябе бараніла. А сёння плачу, бо на крыжы бачу, як цябе катуюць, сыне мой адзіны, сыне мой. Ты ахвяраваўся всіх людзей збаўляці і пайшоў нявінны за ўсіх паміраці. За свет хлуслівы, грэшны і здрадлівы, што выносіць сёння свой прысуд крывавы над табой. Магая падпора, мой ты свеце ясны, гаснеш так хутка, вянеш заўчасна. А што ж са мною будзе, сіратою? Я адна на свеце, як былінка ў полі пад крыжом. Мой Божа мілы, сардэчна малюся, дай жа мне сілы, то не пахіснуся, цябе прашаю, моцна прызываю, табе сёння, сына майго, даручаю на крыжы. Цябе прашаю, моцна прызываю, табе сёння, сына майго, даручаю на крыжы.